Беларусь упершыню з Алімпіяды 1994 года засталася без медаля ў фрыстайле. З 1993 года трэнерам зборнай быў Мікалай Казека. Менавіта пры ім Беларусь сягнула вышынь у лыжнай акрабатыцы. Але пасля 2020 года Казека трапіў у няміласць рэжыму і апынуўся ў чорных спісах. Вынікі беларусак на Алімпіядзе 2026 года відавочныя наступствы адхілення Казекі. Усяго ў Мілан паехалі 3 беларускія фрыстайлісты. З іх у фіналы прабілася толькі адна – чэмпіёнка Алімпіяды 2018 года Ганна Гуськова. Пры першым фінальным скачку Гуськова чыста зрабіла фігуру ў паветры, але падвяло прызямленне. Для другой спробы яна выбрала больш складаны скачок, але паказала свой найлепшы вынік сезона. Праўда, яго хапіла толькі на 8-ю пазіцыю. У вырашальны фінал беларуска не прайшла. А ў гэтых жа спаборніцтвах срэбра заваявала аўстралійка Даніэла Скотт, падапечная беларуса Дзмітрыя Дашчынскага, алімпійскага прызёра мінулых гадоў. Гэта першы алімпійскі медаль у яе кар'еры.